Супакой вам, дарагія сябры, сардэчна вас вітаю у самым непастаянным і лянівым каталіцкім влогу беларускага інтэрнэта. Ужо не з паддашша, на паддашшы холадна, поэтому перабраўся я дзе цяплей, бліжэй да сябе да хаты. Што праўда, моя сяброўка кажа, што ў влогах павінна быць такая штука, як пазнавальнасць, поэтому павінны быць тыя самыя месцы, тыя самыя вопраткі і ўсё тое самае. Вось месца іншае, вопратка трошка іншая, але капюшончык ёсць. Вот капюшончыку вас запрашаю сардэчна зараз паглядзець прыгожыя краявіды, а пасля паразмаўляю на вельмі важную тэму. Гэты влог ввогуле павінен быў пачацца са споведзі. Не столькі можа са споведзі, колькі з вызнання граху. Таму што я абяцаў, што ён будзе рэгулярны, штодзень, а тут выходзіць не штодзень, а ввогуле рэдка выходзіць. І спачатку думаў неяк апраўдацца, казаць, што шмат працы ввогуле і тэхнічныя магчымасці не дазваляюць, там былі праблемы і ўсё такое. Все думаю, што не буду апраўдавацца, таму што гэта вельмі пасуе ввогуле да сённяшняй тэмы. А сёння тэма такая. Напісала да мяне адна добрая дзяўчына з пытаннем: «Ойча, падкажы, калі ласка, як пазбавіцца ад пыхі, як змагацца з пыхай». І ўжо пальцы мне пацягнуліся і напісаць адказ, альбо хутчэй нагаварыць, бо я паведамленнямі галасавымі часта карыстаюся. Ввогуле, дзяўчаты, которые слухаеце, ведаеце, што хлопцы часцей галасавымі карыстаюцца, а дзяўчаты часцей пішуць. І хлопцы таксама ведаеце, што дзяўчаты пішуць часцей. Чаму? Таму што так проста вот нам прасцей неяк фармуляваць сябе, адказваць. І што? Хацеў ужо адказаць на пытанне, але пасля думаю, што гэта такая сфера, гэта пыха, з которой кожнаму з нас праблемы бываюць. Я упэўнены, што прынамсі у аднаго чалавека ці двух, ці трох, адна, напэўна, у кожнага, хто глядзіць гэты влог, мае з этой пыхай праблему. Вось. І хацеў ужо распавесці таксама вам пра тое, што гэта грэх, адзін з галоўных грэхоў, і называюць маці ўсіх грэхоў, бо з пыхі нараджаецца. Далей іншыя справы. Эвагрый з Понту, такі з касцёла, который ввогуле распрацаваў вось эту тэорыю грахоў галоўных, которые называюцца маці для іншых. Вот з пыхі там вельмі шмат нараджаецца. І ввогуле, што пыха это такая рэч несапраўдная, таму што это наше ўяўленне пра сябе больш, а не тое, як ёсць у рэчаіснасці. Але пасля думаю, што ўсё-такі трэба распавесці, бо это больш ўсе ведаем, пра тое, адкуль набярэцца это. І прачытаў я такі файны артыкул, нават не столькі прачытаў, колькі паслухаў. Аўтарам яго з'яўляецца Нір Эяль, который піша пра фундаментальную памылку атрыбуцыі. Класна гучыць навукова і не разабраць ввогуле што пра што, а справа простая. Колькі разоў у жыцці бывала такое, што калі ты спазняешся, то можаш себе прабачыць, таму што ты спазняешся. Потому что ведаеш, што ты, каб дабегчы, даехаць, даляцець недзе там на працу, ці на вучобу, ці дзесьці яшчэ, ты мусіў перадолець 1001 перашкоду. А калі хтосьці спазняецца на 5 хвілін, на 10 хвілін на спатканне з табой, то ты пачынаеш нервавацца, бо твой час, ён такі вельмі важны. Потому што ты 5 хвілін ты ўжо не вернеш, а столькі важнага за ты 5 хвілін мог зрабіць, ці магла. Вось гэта ёсць фундаментальная памылка атрыбуцыі. Чаму некаторыя рэчы, в которых мы берем удзел, ці з намі здараюцца, мы себе можем прабачыць, а тыя рэчы, которые здараюцца іншым, мы прабачыць не можем. Плюс да гэтага на іншых глядзім заўсёды з пачуццём, што мы лепшыя за іх. Так што ж такое фундаментальная памылка атрыбуцыі? Гэта прадузятасць, которая бярэцца з таго, што мы звыкліся думаць, што дзеянні людзей вызначаюць тое, якія яны ёсць. І вось гэта працуе ў два бакі. Калі нейкія праблемы, то мы заўсёды кажам, што у нашым жыцці ўсе няўдачы, таму што мы змагаемся з акалічнасцямі, акалічнасці не далі нам это зрабіць, а у суседа, напрыклад, так, таму што дрэнны чалавек вот не запланаваў і так далей. Вось. І ў другі бок, калі, напрыклад, нешта добрае здараецца, калі ў тваім жыцці, напрыклад, ты атрымаеш нейкую ўзнагароду, ну то кажа, што я такі маладзец, просто так працаваў, так да я ішоў, столькі ўсяго там пасвяціў. А калі хтось атрымае, ну кажа, што ну просто вот так атрымалася. Што вот яму пашанціла, да, ці там акалічнасці такія. Адкуль это бярэцца і чаму так робіцца? Першая справа гэта
натуральное, вот там чарапахи бунтуюцца, поэтому такія гукі там могуць быць розныя на відэа. Першая справа натуральная ў тым, што проста мы не ведаем усіх дэталей. І мы сабе некаторыя рэчы дадумваем. А так як мы звыкліся з тым, што мы сапраўды пра сябе ведаем усё, а пра іншых ведаем часткова, ну то мы сябе, безумоўна, у такім праўдзівым светле ставім, а іншых так у розных такіх светлых, да? Не заўсёды ясных колерах малюем. А другая рэч такая, што гэта натуральны працэс, каб захаваць нашу самаацэнку, каб захаваць нас ад нізкай самаацэнкі. То бок, чалавек хоча падкрэсліць сваю вартасць праз тое, што я такі малайчына, я вот запрацаваў, ось, глядзіце, так ёсць. Альбо калі я памылюся, нічого страшного, бо то не мая праблема, то акалічнасці да гэта давялі, наступны раз будзе лепш. І як рабіць, як рабіць так, каб этой памылкі у жыцці не рабіць, што зрабіць так, каб эта памылка знішчылась. Па-першае, памятаць, што у жыцці часамі здараецца розныя выпадкі, то бок не заўсёды ідзе так, як мы хочам. Это можа залежаць ад нас, это можа часамі не залежаць ад нас. Вось, а калі ў нас так бывае, то у іншых людзей таксама так бывае. Другая справа такая, каб ставіць сябе на месца тых людзей, которые нас нервуюць, таму што нешта робіць не так, як мы хочам. У нас здараюцца розныя рэчы, і тлумачыць гэтыя рэчы часамі. Калі чалавек, не ведаю, спяшаецца, едзе недзе, там, не уступае дарогу, это знак таго, што можа ён проста хам, а можа таму, што яму вельмі трэба. Вось, часамі, калі чалавек табе не адказаў на твой тэлефон, это можа быць таму, што ён проста не культурны, а можа быць таму, што ну, і сапраўды мае нешта так важнае, што пасля табе адзвоніць. Вось, мы себе ставім вельмі часта ў такі цэнтр усяго. А усведамляючы ў сваім жыцці такія розныя моманты, калі мы не дацягваем да ідэала нашага, што не значыць, што ідэал это так, як павінна быць, і што ён сапраўдны, вось, то нам прасцей прыняць і памылкі іншых людзей, калі ведаем, што самі памыляемся. Таму, мае дарагія, не бойцеся памыляцца, не знаходзьце ў там асалоду ў тых памылках, старайцеся выпраўляцца, вось, але прымайце факт, што не ўсё будзе так, як захочацца. Я таксама прымаю гэты факт, што не значыць, што влогі будуць выходзіць так рэдка, буду старацца, каб яны былі часцей. Ось, і дзякую вам за ўвагу, дзякую, што ўвогуле вам эта справа на сэрцы ляжыць. Што да вось гэтага роліка, который вы бачылі, гэта такая маленькая частачка майго падарожжа, которое з сабратам мы здзейснілі у Грузію. І вось там, як Лермонтов пісаў, абнявшись словно две сестры, там две ракі, Арагва і Кура. Грузінская, вельмі цікавая рэч. Вось там яны яднаюцца, можна ўбачыць такое месца, дзе яны яднаюцца. Кура, яна плыве праз всю Грузію, яна такая мутная, цёмная. Арагва, яна горная, яна светлая. І вельмі цікава, што яны вот спалучаюцца, яднаюцца. Там ёсць такі кляштар Джварі, і з гары бачна вось это яднанне тых рэк. Здаецца, што это класны сімвол душы чалавечай. У нас яднаецца і зло, і добро, і гэта неяк так вот, з аднаго боку у нас ўсё ёсць, з другога боку не перамешваецца. Вось гэта можна заўважыць. І можна па паліцах расставіць у жыцці ўсё, і добро пакінуць, а са злом змагацца. Супакой вам усім, дзякуй шчыры, і да сустрэчы ў нашых влогасах.